Прывітанне сеціва, з вами Малгарэта і вітаю ў сваім логаве. Дзякуй вам вялікі за такую колькасць падпісак і яшчэ большую колькасць праглядаў. Вы нават не ўяўляеце сабе, наколькі я вам удзячная. У мяне такое ўражанне, быццам бы я апынулася ў нейкім паралельным сусвеце. Дзякуй, вялікі. Добра. Паехалі. Дык вось, гэтае відэа з серыі пра стылі ды брэнды. І сёння мы з вамі разгледзім спартыўны ці каляспартыўны стыль, а знайшла я ўсё гэтае адзенне ў краме Нью-Йоркер. І я, дарэчы, добра разумею, што падобнае адзенне не мае амаль ніякага дачынення да рэальнай спартыўнай формы, але ў некаторых выпадках можа выконваць і такую ролю таксама. Да таго ж гэта, на мой погляд, адзін з найбольш утульных і зручных стыляў у адзенні. Улічваючы сезон, я больш звяртала ўвагу на худзікі і уцепленыя штаны, так што яны будуць ладнай часткай гэтага выпуску. І, як бачыце, апрануцца я сёння таксама вырашыла у духу відэа. Спадзяюся, вы ацэніце. А яшчэ мы сёння з нашым маскотам на адной хвалі. А ўвогуле смешна, што я ніколі не была ў асаблівым захапленні ад самого спорту, але стылю часцяком прытрымліваюся. І ведаеце, недзе тут, у яго папулярнасці, бачны ўплыў тых самых Кардаш'янаў з іхным стаўленнем да падобнага адзення. Athleisure гэта называецца. Слова наватвор, яно складаецца з двух розных словаў. Слова. З двух словаў. Athletic, якое не патрабуе асаблівага перакладу, і leisure, то бок вольны, незаняты. А яшчэ гэта нейкая гульня словаў. Не ведаю, праўда, знарок ці не, бо выраз to do something at leisure можа азначаць зрабіць штосьці, калі будзе час, калі будзе зручней. Нешта гэтага кшталту. У выніку падобны стыль гэта адзенне, якое носяць не дзеля заняткаў спортам, а проста так, бо зручна. Карацей кажучы, найгалоўнейшае ў падобным стылі спалучэнне камфорту з уражаннем, быццам бы вы накіроўваецеся ў трэнажорную залу, нават калі вы там не бывалі ніводнага разу ў жыцці. З гэтага пункту гледжання гэты стыль ёсць нечым падобным да касплею, калі задумацца. Проста ўявіце, што касплееце такую сабе інстаграмную фітаняшку і наперад за подзвігамі. Ну а цяпер, калі ваш выпадковы урок ангельская і мая нечаканая лекцыя пра касплей скончаныя, прапаную пераходзіць ужо ўласна да відэа. Шчыра кажучы, фасоны баек у Нью-Йоркеры аказаліся нейкімі аднатыпнымі. Але штосьці цікавае я ўсё ж знайшла. І яшчэ памерыла адзін ужо надта дзіўны экземпляр, які не байка, бо папросту не змагла яго прапусціць. Паехалі прымерваць. Даволі цікавы варыянт, хоць і не ўцеплены. Тканіна тоўстая, фасон плюс-мінус добры для такога адзення. У яе ёсць стан, уяўляеце? Надпіс больш на грудзях, ды менш на абодвух рукавах. І нават капюшон не замалы. У гэтага экземпляра на спіне надпіс «Дзявочая каманда, болей ніякіх правілаў». На маёй фігуры кофта выглядае як на свінні завушніцы, так што наступная. Гэта такі кшталт бясформеннасці, калі адзенне хавае абсалютна ўсё, што можна, затое вам неверагодна цёпла.
Калі хочаце такога эфекту, вам сюды. Я кусаюся ў адказ, напісана на рукавах. А крою кофты класічны. То бок вы ўвесь час будзеце цягнуць яе ўніз, бо на клубах яна сядзіць шчыльненька. Калі маральна гатовыя да такога, наперад! Занадта сур'ёзная кофта на мой густ. З легінсамі будзе выглядаць някепска. Але ўвогуле яна ці то за шырокая, ці то трошкі за доўгая. Для каго як, я думаю. А гэта кофта на парагатаць. Бо надпіс можа азначаць «Ніколі не цяжар». Хаця мелася на ўвазе хутчэй «Ніколі нічога не чакай» ці нешта падобнае. А так, фасон выглядае някепска, але цягнуць за ніжні пруг будзеце бесперапынна. А тут камера катэгарычна адмовілася адлюстроўваць колер, таму вось вам прыблізна ён, але рэальна адценне там зусім неонавае. Надпіс «Супакойся». А крой для маёй фігуры абсалютна жудасны. Як тут супакоіся ў такіх умовах? Вось каб так было... Эх. А на гэтай кофце надпіс «Адчайная ці нядбалая». Сумнеўны камплімент. А крой ужо знаёмы, праўда? Зашмат рухаў для камфортнага адзення з ім, як на маю думку. О, бачыце? А на гэтай напісана «абмежаваная», у сэнсе калекцыя, напэўна. І зноўку знаёмы сілуэт. Шкада, бо памаранчавая хузя адназначная тэма. Тут сітуацыя з пругам ужо лепшая, але не нашмат. Ды сам крой робіць з мяне нейкага Спанч Боба. А вось надпіс з попкорном мілы. Я ж казаў, што горача. А вось гэтая кофта сядзіць проста цудоўна. Ды і надпіс матывавальны. Заставайся сапраўднай і заставайся сабою. Ёй адназначная падабайка. А гэты надпіс... Рабіце высновы самі. Я пакіну пераклад і тлумачэнні ў апісанні да відэа. Я, клянуся, бачыла толькі перад, калі заўважыла кофту. Ды да таго ж, фасон дзіўнаваты, асабліва плешы ў спалучэнні з нягнуткай тканінай. А гэта штосьці, што я ўзяла на памераць толькі таму, што яно такое абсурднае, што я не змагла прайсці міма. Натуральна выглядае яно смяхотна, але цікаўнасць тут перамагла здаровы глузд. Ну што, паважанае спадарства, спадзяюся, што гэтае відэа было для вас карысным, ці, прынамсі, дастаткова забаўляльным, каб вы над ім крышку пагігікалі. Таму не забывайце, калі ласка, ставіць падабайкі ці абурайкі. Гэта таксама важна для таго, каб разумець вашае стаўленне да таго, што я раблю. Падпісвайцеся на канал, калі хочаце ўбачыць яшчэ падобныя відэа, а таксама званіце ў званочак, пашырайце гэтае відэа, калі яно вам спадабалася, а я спадзяюся, што ўбачу вас у наступным. Да пабачэння! Слухайце, ну такая колькасць праглядаў на другім відэа на маім канале, гэта нейкая бязглуздзіца. Я не магу, што вы са мной робіце? Што адбываецца? А што дзеецца? Ратуйце!
усім мір!